Інтэлектуальныя баталіі на шахматнай дошцы сёння адзін з самых масавых відаў спорту ў многіх кутках свету. Жадаючых паспрабаваць свае сілы ў гэтай гульні з кожным годам становіцца больш. Аднак, каб павысіць узровень падрыхтоўкі, трэба змагацца ў вострай займальнай барацьбе на спаборніцтвах, упэўнены арганізатары кубка «Чорная пешка». Шахматы — игра достаточно справедливая. Это единственный вид спорта, где маленький мог победить старшего, где худощавый может победить атлета. А кроме того, шахматы, она как сама жизнь. Каждую минуту человек должен принимать решения. И все как в жизни бывает. То же самое. Иногда что-то надо отдать для того, чтобы допустить победу. Иногда надо отступить, чтобы добиться преимущества. Паспрабаваць свае сілы сабраліся каля 200 самых разумных і знаходлівых аматараў шахмат з дзевяці гарадоў Беларусі. Спаборніцтва праводзілася па швейцарскай сістэме ў сем тураў. Кантроль часу — 10 хвілін на партыю з дабаўленнем 5 секунд за кожны ход. Хлопчыкі і дзяўчынкі гулялі разам у турнірах, але з раздзельным залікам. Основная цель этого турнира – собрать всех детей со всей республики за живым шахматным соревнованием, поскольку в связи с эпидемиологической ситуацией очень много соревнований проходило онлайн, и дети соскучились по настоящим встречам, соскучились друг по другу. Мар'я Якавец з Гродна займаецца шахматамі каля 4 гадоў. Аднак за яе плячыма ўжо мноства чэмпіянатаў рознага ўзроўню. Сёння дзяўчына не ўяўляе жыцця без інтэлектуальных баталій. Шахматы учат сидеть, думать перед каждым действием. Потому что раньше я вообще делала любое действие абсолютно необдуманно, мне так хочется, я так делаю. А сейчас шахматы заставляют продумывать все наперед, и ты невольно привыкаешь к этому и делаешь так же в жизни. Марк Кавалёў займаецца шахматнай справай усяго месяц. Хлопец прызнаецца, удзел у кубке — першая сур'ёзная магчымасць ацаніць свае сілы ў барацьбе за перамогу. Як і многія шахматысты, марыць аб гучнай кар'еры, такой жа, як у куміра. Я бы сказал, это очень тяжелый вид спорта. Но я надеюсь, я в будущем буду играть как Магнус Карлсен. Я хотел выиграть на победу. Может, получится, может, нет. Главное — не победа, а участие. Шахматы — нялёгкі від спорту. Менавіта таму спецыфіка кубка «Чорнай пешкі» забаўляльная, складаючая. Інтэрактыўныя зоны дапамагаюць зрабіць мазгавую разрадку паміж турамі. Такім чынам, фестывалі «Чорнай пешкі» спрыяюць не толькі высокаму шахматнаму развіццю дзяцей, але і матывуюць іх далей працягваць заняткі гэтым відам спорту. Шахматы – это увлечение, поездки, турниры, радость побед. Я считаю, что шахматы вообще популярны, потому что они не только там в конкретных каких-то странах, а по всему миру. И все люди могут найти какой-то один общий язык, язык шахматных фигур, их ходов. Дыпломы, медалі, кубкі і сертыфікаты. Кожны удзельнік турніра атрымаў свой прыемны сюрпрыз. Арганізатары ўпэўнены, кубак «Чорная пешка» стане добрай традыцыяй і ў будучыні будзе праводзіцца ва ўсіх абласных цэнтрах Беларусі. Юлія Селюк, Руслан Селюк, тэлерадыёкампанія «Брэст».